Стэфан Баторы быў адным з найбольш знакамітых манархаў свету, адным з найбольш небяспечных ворагаў Расіі, смерць якога больш нас усцешыла, чым зрабіла смутку ў дзяржаве, дзе ён панаваў. Так пісаў расійскі гісторык Карамзін праз 250 гадоў па смерці Баторыя. Што ж гэта быў за чалавек? Чаму наводзіў жах на маскавітаў і як запомніўся ў сваёй дзяржаве? З вами Кацярына Ваданосава ў серыі перадач «Трызуб і пагоня». Сёння мы пагаворым пра Стэфана Баторыя. Адныя казалі, што гэта быў здольны вайсковец і не больш за тое, а іншае, што чалавек рэнесансу са стратэгічным светапоглядам і доўгай воляй. Вось і разбярэмся. Калі вы палічыце гэтае відэа цікавым, то мы, як заўсёды, чакаем на вашу падабаечку і падпіску на наш канал. Дзякуй. Пасля смерці апошняга Ягелона, Жыгімонта Аўгуста, Рэч Паспалітая засталася без манарха. Зусім каротка, як камета на зорным небе, праскочыў Генрых Валуа, але ён хутка збег у Францыю, бо там памёр ягоны брат, і французскі трон быў, канешне, больш цікавы. І вось здарыліся чарговыя выбары караля. Кандыдатаў процьма. І кароль Швецыі, і нават Іван Грозны. Але галоўны прэтэндэнт Максіміліян II Габсбург, імператар Аўстра-Вугоршчыны. І вось, каб яго выбралі, была б сапраўдная катастрофа, бо Габсбургі і без таго пануюць у палове Еўропы, і ў Гішпаніі, і ў Галандыі, і слаба цягнуць гэта ўсё. Польшча і Вялікае княства Літоўскае дакладна былі б на перыферыі ва ўсіх сэнсах. І тут Стэфан Баторы, князь Семіграддзя. У яго на радзіме справы так сабе, бо палову вугорскай тэрыторыі трымае Турцыя, а палову тыя самыя Габсбургі. А ягонае Семіграддзе таксама ў турэцкай залежнасці. Пішуць, што ўся гэтая гісторыя, каб узначаліць Рэч Паспалітую, была патрэбная Баторыю, каб вызваліць радзіму і адсунуць туркаў як мага далей. Нават калі так, атрымалася ўсё куды больш цікава. Хто ж ён такі, гэты Баторы? Здольны вайсковец. У вайсковым лагеры ён пачуваўся куды больш камфортна, чым на прыёмах у палацах. Але выхаванец Падуанскага універсітэту, аматар мастацтва, антычнай класікі, літаратуры. Там, у Падуі, ён пазнаёміўся са сваім альтэр-эга Янам Замойскім, з якім яны пасля і вырашалі ўсе справы ў Рэчы Паспалітай. Дарэчы, польскай ці тагачаснай рускай мовы Баторый так і не вывучыў. Ведаў лаціну, італьянскую, нямецкую, але яго разумелі нават не ўсе ксяндзы, бо яны не ведалі той лаціны. Баторыя як монарха прынялі не ўсе, пачынаючы ад жонкі Ганны Ягелонкі, з якой абавязкова трэба было ажаніцца, каб атрымаць трон. Ганна была за яго нашмат старэйшая, ну і як жанчына яго мала цікавіла. Пісалі нават, што Баторый бегаў ад яе і зачыняўся ў сваіх пакоях, а пазней дык наогул перасяліўся ў горадню, дзе збудаваў сабе рэзідэнцыю. Зручна, бо паміж Варшавай і Вільняй, ну і падалей ад жонкі, таксама важна. Гданьск, напрыклад, адмовіўся прысягаць Баторыю, але тым горш для Гданьска. Баторы пайшоў на горад вайной, зладзіў сапраўдную блакаду, а Месцічаў аб'явіў па-за законам, то бок любы мог прыйсці, забіць каго хоча, узяць што хоча. І гэта быў скандал ва ўсіх сэнсах і цень грамадзянскай вайны. Урэшце Баторый узяў з гораду вялікі выкуп 200 000 злотых і памірыўся. А далей ужо было не да Гданьску. Пакуль армія Баторыя стаяла пад Гданьскам, Іван Грозны актывізаваўся ў інфлянтах. Хаця сама вайна з маскавітамі трывала ўжо амаль 20 гадоў, толькі ўявіце. Гаворка, дарэчы, ідзе пра сучасную Латвію, то бок пра выхад да Балтыкі. Маскавітам гэта было патрэбна, каб гандляваць з Захадам. Акно ў Еўропу. Такі расклад лагічна абвальваў эканоміку Рэчы Паспалітай. Што тады рабіць? Наймаць піратаў, каб тапілі брытанскія караблі, якія пайшлі за маскоўскім таварам? Ну, такі сабе план. Вайну гэтую Іван Грозны вядзе максімальна жорстка, нават па мерках 16 стагоддзя. Добра, пішуць, што ён быў псіхічна хворы, але які там у іх валадар быў псіхічна здаровы. У кожным разе жорсткасць проста зашкальвала. Мірнае насельніцтва, жанчын, дзяцей, маскавіты топяць, гвалтуюць, раздзіраюць коньмі, саджаюць на кол. Проста суцэльная антыматэрыя, пекла на зямлі, бо іх зброя – гэта страх. Баторы разумее, што войска Рэчы Паспалітай проста ў жахлівым стане. Гэта сярэднявечча.
Паспалітае рушанне з ліку шляхты збіраецца праз раз. Хачу іду на вайну, хачу не іду. На час вайны ўсе чамусьці стаюць пацыфістамі. Пяхоты ў войску проста няма, адна конніца. Але і тая конніца архаічная, з агромністымі нязручнымі шчытамі, без брані. Штурмаваць крэпасці і гарады проста няма чым. Кароль Стэфан у экстрэмальных умовах запускае вайсковую рэформу. Конніцу апранае ў браню, стварае пехоту, выбранцоў з 20 ланаў каралеўскай зямлі па адным ваяры, якога звальняюць ад іншых абавязкаў. Ян Замойскі робіць пехоту з беднай засцянковай шляхты, з тых, у каго няма грошай на каня. Усё гэта па вугорскіх прыкладах. А яшчэ наёмнікі профі, немцы, вугорцы, шатландцы. Ну і галоўнае – грошы. Кароль трасе ўсіх, каго можна, каб здабыць грошы на той самы порах. І панеслася. Баторы пачынае аблогу Полацка 11 жніўня 1579 году. Увесь час ідзе дождж, жаўнеры па калена ў балоце, а запальвальныя кулі, інавацыя таго часу, не даюць выніку, ўсё сырое, вільготнае. Толькі калі залева спынілася, Баторый у чарговы раз загадвае падпаліць фартыфікацыі, а смелым абяцае ўзнагароду. Такім аказаўся чаляднік з Львова, Вус, які за геройства атрымаў шляхецтва і прозвішча Палатынскі. Маскавіты капітулявалі. Ім было дазволена выйсці свабодна без зброі і вярнуцца да свайго шалёнага цара. Але ўжо там іх прадказальная чакала смерць, як здраднікаў. А далей Баторый пераносіць вайну на тэрыторыю ворага, займае рознай крэпасці, урэшце ідзе на вялікія лукі, каб адрэзаць інфлянты ад Масквы. У некаторых цвярдынях, у Сокале ці тых самых вялікіх луках, жаўнеры не зважаюць на загады камандавання і выразаюць усіх пад корань, не бяруць палонных. Цікава, што калі Баторый вяртаецца ў Варшаву, яму даводзіцца ваяваць з соймам за падаткі на вайну. Ён вымагае пабораў на 3 гады. Тыя кажуць на 1, а дамаўляюцца на 2. Нешта падобнае немагчыма ўявіць сабе ў Маскові, дзе апрычнена ёсць адная воля цара. Апошні паход Баторыя на Пскоў стаў гістарычным. Пскоў быў вельмі моцнай цвярдыняй свайго часу. Ужо ў кастрычніку пачаліся маразы і выпаў першы снег. Увесь час нечага не хапала, найперш пораху. Пачаўся голад, хваробы, брак дысцыпліны. Гэтую цяжкую аблогу харызмы і волі выцягнуў па праўдзе Ян Замойскі. Бо калі б прайгралі, усе папярэднія перамогі пайшлі б дымам. Важную ролю гралі дыверсійныя рэйды гетмана польнага ВКЛ Крыштафа Радзівіла Перуна. Той хадзіў ажно да Волгі, кашмарыў маскавітаў і адцягваў увагу. Усё скончылася пераможным для нас ямзапольскім мірам на 10 гадоў. Полацак заставаўся па наш бок, роўна як і інфлянты. Эстонія пад уладай шведаў, а маскавітам вярталі вялікія лукі. Сімвал той перамогі – шыкоўная карціна Яна Матэйкі Баторый пад Псковам з баярамі, якія поўзаюць на каленях перад упэўненым і спакойным мужчынам, каралём Стэфанам. Баторый перажыў свайго апанента Івана Грознага. Яго наступнікам стаў слабы і несамастойны Фёдар. Гэта быў вялікі шанец. Баторый планаваў новую вайну, каб дабіць ворага ў ягоным логаве, а, магчыма, далучыць Масковію да сваёй дзяржавы, рэалізаваць мару пра вялікую імперыю, якая б дамінавала ва ўсходняй Еўропе, супрацьстаяла Турцыі і Габсбургам, але не лёс. 12 снежня 1586 году Баторый памёр у сваёй любімай рэзідэнцыі ў Горадні. Шмат казалі пра атручванне, але наўрад ці ёсць падставы так думаць. У Баторыя было шмат ворагаў, але куды прасцей яго было забіць на паляванні. Амаль увесь вольны час па-за вайной ён праводзіў якой-небудзь глушы, ганяючы дзікоў ды зуброў. Насамрэч, у Баторыя была бяда з ныркамі. Ускрыццё паказала, што яны былі агромністага, нечалавечага памеру. Кароль не сачыў за здароўем, а паміж 2 італьянскімі медыкамі адзін забараняў піць віно, а іншы дазваляў. Выбіраў, канешне, таго, які дазваляў. У яго нават сняданак быў цікавы – хлеб, змочаны ў віне. Нашчадкаў па сабе афіцыйных кароль не пакінуў. А вось пра неафіцыйных кружлялі легенды. У яго сыны запісвалі нават Дзмітрыя Самазванца, але гэта сюжэт на асобны выпуск. Кароль Стэфан пакінуў па сабе не толькі вайсковыя перамогі, але і ваярскі дух.
вярхоўны галоўнакамандуючы не недзе там у Кракаве, а тут з войскам топча тое самае балота. І гэта не быў піяр, ён так жыў, ён любіў гэта. Адначасна, будучы фанатам мастацтва, кніг, картаграфіі, усходні стыль яго вопраткі паклаў пачатак сарматызму ў модзе шляхты. Нават шабля, батарувка стала брэндам. Некаторыя вугорскія словы, як «рокаш», засталіся акурат пасля яго. З ініцыятывы Баторыя быў скліканы першы і адзіны ў Еўропе яўрэйскі самаўрад «Сойм чатырох земляў», які збіраўся раз на 2 гады і вырашаў галоўныя справы юдэйскай грамады. А яшчэ Віленскі універсітэт, езуіцкі калегіум у Полацку і гэтак далей. Гэты сухі, жылісты чалавек з шабляй шмат што паспеў, а яшчэ больш не паспеў. Хаця і так цалкам заслужыў імя Стэфан Вялікі. Як думаеце, заслужыў? Пішыце ў каментарах. А на сёння надышоў час развітвацца. Будзьма разам з сапраўднай гісторыяй. Будзьма разам з Украінай.